І прыбыўшы ў Ерыхон, Ісус праходзіў праз горад. І вось чалавек імем Закхей, які быў начальнікам мытнікаў і чалавекам багатым. Ён шукаў пабачыць Ісуса, хто ён такі, але не мог з-за натоўпу, бо быў малога росту. Дык забегшы наперад, узлез на дрэва сікаморы, каб убачыць яго, бо там меў ён праходзіць. І калі Ісус прыйшоў на тое месца, глянуўшы ўверх, сказаў яму: «Закхей, злазь хутчэй, бо сёння належыць мне быць у тваім доме». Дык ён злез паспешна і прыняў яго з радасцю. І ўсе, як убачылі гэта, пачалі наракаць, кажучы: «Да грэшніка пайшоў у госці». Закхей жа, стоячы, сказаў Господу: «Господзе, вось палову маёмасці сваёй раздам убогім, а калі каго пакрыўдзіў, узнагароджу ў 4 разы». Гаворыць яму Ісус: «Сёння сталася збаўленне гэтаму дому, бо і ён ёсць сын Абрагама. Бо сын чалавечы прыйшоў шукаць і збаўляць тое, што было прапаўшым». Калі яны гэта слухалі, у дадатак расказаў прыпавесць, бо ён быў блізка да Ерусаліма, і яны думалі, што ўжо хутка аб'явіцца валадарства Божае. Дык расказваў: «Адзін высакародны чалавек выправіўся ў далёкую краіну атрымаць сабе царства і вярнуцца. Дык, паклікаўшы 10 сваіх слуг, даў ім 10 мін, ды гаворыць ім: «Гандлюйце, пакуль не вярнуся». А грамадзяне яго ненавідзелі яго і выправілі за ім пасланнікаў, кажучы: «Не хочам, каб ён валадарыў над намі». І сталася, калі ён вярнуўся, атрымаўшы царства, то загадаў паклікаць да сябе тых слуг, якім даў грошы, каб даведацца, колькі з іх кожны набыў. І прыйшоў першы, кажучы: «Гаспадару, міна твая здабыла 10 мін». І гаворыць яму: «Добра, слуга добры, за тое, што ў малым быў ты верны, май уладу над 10 гарадамі». Затым прыйшоў другі, кажучы: «Гаспадару, міна твая стварыла 5 мін». І гаворыць яму: «І ты будзь над 5 гарадамі». І трэці прыйшоў, кажучы: «Гаспадару, вось твая міна, якую я захоўваў, закруціўшы ў хустку, бо баяўся цябе, што ты чалавек жорсткі, бярэш, чаго не паклаў, ды жнеш, чаго не пасеяў». Кажа яму: «Па словах тваіх суджу цябе, нягодны слуга. Ведаў ты, што я чалавек жорсткі, бо бяру, чаго не паклаў, ды жну, чаго не пасеяў. Чаму ж ты грошай маіх не аддаў мяняльшчыкам, каб, прыйшоўшы, я атрымаў іх з прыбыткам?» І сказаў прысутным: «Забярыце ад яго міну і дайце таму, які мае 10 мін». І сказалі яму: «Гаспадару, ён жа мае 10 мін». Дык кажу вам: кожнаму, хто мае, будзе дадзена і памножыцца, а хто не мае, і тое, што мае, будзе ад яго аднята. А тых ворагаў маіх, што мяне не хацелі, каб над імі валадарыў, прывядзіце сюды, ды забіце перада мною». І гэта сказаўшы, пакрочыў ён далей, падыходзячы да Ерусаліма. І сталася, калі набліжаўся ён да Бэтфага і Бетаніі, да гары, якая завецца Аліўнай, паслаў 2 вучняў, кажучы: «Ідзіце ў вёску, што насупраць, і, увайшоўшы ў яе, знойдзеце прывязанае асляня, на якім яшчэ ніхто з людзей не сядзеў. Адвяжыце яго і прывядзіце. І калі ў вас хто спытаецца, чаму адвязваеце, скажыце так: Господ яго патрабуе». Дык пайшлі пасланыя і знайшлі, як ён сказаў ім. Калі яны адвязвалі, гаспадары яго сказалі ім: «Чаму адвязваеце асляня?» Яны сказалі: «Господ яго патрабуе».
І прывялі яго да Ісуса, і, накінуўшы на асляня адзенне сваё, пасадзілі на яго Ісуса. А калі ехаў ён, пасцілалі адзенне сваё на дарозе. І калі набліжаліся да спуску гары Аліўнай, пачалі ўсе натоўпы вучняў радасна хваліць Бога моцным голасам за ўсе цуды, якія бачылі, кажучы: «Дабраславённы валадар, які прыходзіць у імя Господа, супакой на небе і хвала на вышынях». Пасярод натоўпу некаторыя з фарысеяў казалі яму: «Вучыцель, насварыся на вучняў тваіх». І адказваючы, ён сказаў: «Кажу вам, калі яны замоўкнуць, камяні крычаць будуць». І калі Ісус наблізіўся і ўбачыў горад, заплакаў аб ім, кажучы: «Калі б спазнаў і ты ў гэты дзень, што дзеля супакою твайго. Але цяпер закрыта гэта ад вачэй тваіх». Бо прыйдуць на цябе дні, і акружаць цябе ворагі твае валам, і аблягуць цябе ды сціснуць цябе зусюль, і паваляць цябе на зямлю і сыноў тваіх, якія ў табе, ды не пакінуць у табе камяня на камяні, бо ты не пазнаў часу адведзенаў тваіх. І, увайшоўшы ў святыню, пачаў выганяць тых, што прадавалі, кажучы ім: «Напісана: і будзе дом мой домам малітвы, а вы зрабілі яго пячорай разбойнікаў». Ды штодзень навучаў у святыні, а першасвятары і кніжнікі і начальнікі народа шукалі, як бы яго забіць, але не знаходзілі, што зрабіць, бо ўвесь народ быў у захапленні, слухаючы яго.